12 красавіка каля 3 гадзін ночы прэзідэнцкая служба аховы пры падтрымцы вайскоўцаў зрабіла спробу штурма зала паседжанняў Вярхоўнага Савета. Мы нагадаем вам хроніку падзей, якія адбыліся напярэдадні. 10 красавіка 17:50. Беларускі парламент разглядае ініцыятыву Александра Лукашэнкі аб правядзенні рэферэндуму і прымае першы пункт адпаведнай пастановы, якім вызначае дату рэферэндуму 14 мая, адначасова з першым турам парламенцкіх выбараў. Якія з прапанаваных прэзідэнтам пытанняў будуць вынесены на міжнароднае абмеркаванне, павінна вырашыцца на наступны дзень. У гэты ж дзень пасля завяршэння паседжання сесіі парламенцкая апазіцыя БНФ збіраецца для абмеркавання сітуацыі каля помніка Леніну на плошчы Незалежнасці. Затым дэпутаты едуць на кватэру аднаго са сваіх калег, дзе прымаецца рашэнне пра аб'яўленне наступнай раніцай галадоўкі пратэста супраць парушэння прэзідэнтам Канстытуцыі. 11 красавіка 9:30, 11:30. На ранішнім паседжанні Вярхоўнага Савета прэзідэнт працягвае настойваць на правядзенні рэферэндуму. Апазіцыя аб'яўляе галадоўку. Каля 15 чалавек выходзяць да парламенцкай трыбуны і садзяцца каля прэзідыума сесіі. Верховный Совет адхіляе 3 з 4 пытанняў рэферэндума, прапанаваных прэзідэнтам, за канстытуцыйных неадпаведнасцяў. Александр Лукашенко заяўляе: вы з гэтага нічога не высасіце, карпенкі і пазнякі. Прэзідэнт таксама абвінавачвае дэпутатаў у нежаданні супрацоўнічаць і ў тым, што яны выціраюць ногі аб кіраўніка дзяржавы. Прэзідэнт заяўляе, што сваімі ўказамі прыпыніць дзейнасць парламента і прызначыць рэферэндум. 11 красавіка 18:00. Чарговы дзень працы сесіі завершаны, аднак апазіцыя працягвае галадоўку і не пакідае зал паседжанняў. Калегі прыносяць дэпутатам мінеральную ваду і матрасы. 20:11. Начальнік галоўнага ўправлення дзяржаўнай аховы Міхаіл Цісавец прыходзіць у залу паседжання і паведамляе, што паступіла інфармацыя пра закладку бомбы ў доме ўраду. Дэпутатам прапанавана пакінуць памяшканне. Яны адмаўляюцца і абяцаюць садзейнічаць працы сапёраў. 11 красавіка 22:05. Беларускае тэлебачанне пачынае рэпартаж з сесіі парламента. Звяртае ўвагу той факт, што каментатар за кадрам неаднаразова падкрэслівае: прэзідэнт імкнуўся вырашыць сітуацыю мірным шляхам, аднак вычарпаў усе магчымасці, якія меў. Так што мы будзем тут заставацца. Ну, калі сілай выносіць будуць, ну хай выносяць. 11 красавіка 23:00. Начальнік галоўнага ўправлення дзяржаўнай аховы Міхаіл Цісавец вяртаецца з начальнікам прэзідэнцкай аховы Вячаславам Каралёвым. Яны заяўляюць, што размаўлялі па тэлефоне са старшынёй парламента Мячаславам Грыбам, і той даў указанне вызваліць памяшканне. Аднак, звязаўшыся са спікерам, апазіцыянеры дазнаюцца, што такой размовы не было. Тады Цісавец і Каралёў гавораць, што распараджэнне на гэты конт даў сам прэзідэнт, які не жадае, каб нехта з дэпутатаў пацярпеў. Іх суправаджаюць каля 60 чалавек, прыкладна 10 з іх супрацоўнікі аховы прэзідэнта, астатнія міліцыянеры і сапёры. 12 красавіка 0:41. Сапёры завяршаюць агляд і ўходзяць, падпісаўшы пратакол, што выбуховага прыстасавання не знойдзена. І было так ціха, а я ляжу і пачуў, што рухи такие есть. И я тихенько вышел, открываю двери в фойе, и на меня вот этот черный с вачима за этими. Ну там их много было. И один с ручным пулеметом на меня одразу. Полечили, было приблизно 250 вот с этими, какие нас брали. Значит, ну, остатние стояли с автоматами просто, и так само в масках. Значит. Нас рвали, нас тянули, выламывали руки и били. Били, причем вельми жестко. У годину 20 хвилин вот там вот для президентского подъезда с этого двора я специально подошел, поглядел, стоял Мерседес со стяжком, правда, стяжок был в шахле, и другий Мерседес прикрытия и 2 машины ГАИ. Таким чином Лукашенко знаходился правильно у резиденции, а не у этой резиденции тут. Именно это того, что он кировал операцией. 12 красавіка 5:30. Дэпутаты знаходзяцца ў клініцы, урачы фіксуюць наяўнасць цялесных пашкоджанняў. 12 красавіка пасля 8 гадзін раніцы. Будынак дома ўрада ацэплены міліцыяй. Як паведамілі журналістам, у памяшканні працягваюцца пошукі выбуховага прыстасавання. І сапёры завершаць сваю работу да 12 гадзін. Такім чынам, сесія ў прызначаны тэрмін не пачалася. 12 красавіка 9:30. У выхады каля станцыі метро плошчы Незалежнасці сабралася каля 20 пікетчыкаў з бел-чырвона-белымі сцягамі. Амаль адразу міліцыя пачала цясніць іх у размешчаны непадалёку сквер. Спроба дэпутатаў заступіцца за сваіх выбаршчыкаў ні да чаго не прывяла, міліцыя працягвала свае дзеянні.
Пасля гэтага пацярпеўшыя парламентары імкнуліся правесці прэс-канферэнцыю ў будынку гарсавета, аднак іх і журналістаў туды не пусцілі. 12 красавіка 10:30. У будынку Вярхоўнага Савета пачалася прэс-канферэнцыя апазіцыі. Паралельна праходзіла паседжанне прэзідыума Вярхоўнага Савета, на якім Мячаслаў Грыб заявіў, што яшчэ ніколі Беларусь не была так блізка да грамадзянскай вайны. Другі член прэзідыуму Барыс Савіцкі сказаў, што Вярхоўны Савет альбо павінен аб'явіць адстаўку прэзідэнту, які здзейсніў злачынства, альбо уйсці ў адстаўку сам. Генеральны прокурор Рэспублікі Васіль Шаладонаў паведаміў, што адбылася калегія пракуратуры, на якой аднагалосна прынята рашэнне пра ўзбуджэнне крымінальнай справы па адбыўшыхся падзеях. Пасля гэтага прэзідыум вырашыў пачаць сесію ў доме ўрада о 12 гадзіне. 12 красавіка 12:00. Дэпутаты і журналісты прыехалі да дому ўрада, аднак высветлілася, што міліцыянерам загадана журналістаў не пускаць увогуле, а дэпутатаў выбарча. У милиционера был список депутатов, уваход яким на сессию был заборонены. Покажите мне приказ, я депутат Верховного Совета, и меня не пускают в зал заседания. 12 красавіка 12:20. Старшыня Верховного Совета Мячаслаў Грыб отправился на сустрэчу с Александром Лукашенком. Праз паўгадзіны журналістаў пачалі пускаць у будынак Верховного Совета і залу паседжанняў. Прыкладна ў гэты час у зале паседжанняў з'явіліся міністр абароны Анатоль Костенко і начальнік галоўнага ўправлення дзяржаўнай аховы Михаил Цесавец, які кіраваў начной аперацыю ў авальнай зале. Яны абвінавацілі апозіцыю ў наўмысных правакацыях. Я выполнял задачу, которую... У парламента, когда увошли войски, когда парламент захопили, это уже не парламент. 12 красавіка 16:10. У сваім выступленні на сесіі Александр Лукашенко падверг рэзкай крытыцы дзеяння апазіцыі БНФ. У той жа час прэзідэнт зазначыў, нават калі б Мячаслаў Грыб не пагадзіўся з эвакуацыяй людзей, яны б былі эвакуіраваны. Хто даў права членам заканадаўчага органа парушаць парадак у гэтым будынку? Александр Лукашенко заявіў, што апазіцыя зганьбіла парламент і кінула пляму на гэты Верховны Савет. Прэзідэнт таксама заявіў, што ўлада на Беларусі будзе, як бы не здзекаваліся над ім сродкі масавай інфармацыі. Дарэчы, Александр Лукашенко прапанаваў журналістам расійскіх газет і радыё з'язджаць неадкладна ў Маскву, бо смяяцца будзе потым позна. Да, это же дело.